вас белорусская служба «Радио Свобода». Мы запрашаем вас у наш прямый эфир и у самым прямым сенсе этого слова запрашаем вас до нас у гости, потому что тут у музея Богдановича, а это у Троецким предместе, у центре Менску, 18:30 пачнется презентация вот этой вот книги «Нечаканы Скарына». Написал ее наш сталый автор «Радио Свобода» Сергей Абламейко. И эта книга вельми незвычайная, шмат у яких сенсах, потому что покуль яна выдавалася, пакуль яна пісалася, адбылося вельмі шмат надзвычайных падзеяў. Ну, я нагадаю, што вот эсэ, якія ўвайшлі ў гэтую кнігу, яны друкаваліся на працягу мінулага году на сайце «Радио Свобода, і у кожным з іх, ну вот поверьте мне, што просто літаральна ў кожным было нейкая незвычайная дэталь пра Скарыну, якую дагэтуль ніхто не ведаў. І таму гэты Скарына, якога мы вучым у школе, якога мы вучым у універсітэце, па вуліцах якога мы ходзім, а хтосьці яшчэ і хадзіў па праспекце, цяпер у гэтай кнігі прадстае для нас самым незвычайным героем. А яшчэ адзін факт, які адбыўся, калі гэтая кніга яшчэ ляжала ў друкарні, ну мы-то, конечно, ведалі, што яна будзе надрукавана, але, можа быць, хтосьці і не ведаў, але за гэты час Сергей Абламейко абараніў доктарскую дысертацыю. І то бок вот гэты кожны фактик, які вы знойдзеце ў гэтай кнігі, ён акадэмічна вывераны, напісаў гэтую кнігу самы сапраўдны доктар гісторыі, самы сапраўдны доктар навук Сергей Абламейко, якога мы зараз праз некалькі хвілінаў пабачым тут на такой невялічкай, вельмі утульнай сцэне. І паглядзіце, калі ласка, хто прыйшоў паслухаць пра новага Скарыну, якога адкрыў Сергей Абламейко і «Радио Свобода». А я запрашу до нас у прамы эфір чалавека, які непасрэдна спрычыніўся да выдання гэтай кнігі, і чалавека, які можа быць у чымсьці роднасная душа герою гэтай кнігі, таму што гэта дырэктар беларускай службы «Радио Свобода» Александр Лукашук. З бібліятэкай свабоды звязана яшчэ адна вельмі незвычайная і вельмі прыемная для «Радио Свобода» падзея. Яна адбылася учора. Культурная грамадскасць Менску, Беларусі сабралася, каб уручыць прэмію Алеся Адамовича. Гэта прэмія, якая ўручаецца вельмі шмат гадоў, і яе атрымліваюць аўтары найлепшых публіцыстычных кніг. І учора гэтую прэмію атрымаў дырэктар нашай службы Александр Лукашук, якога вы тут все ведаеце і ўсе бачыце цяпер перад сабою. І атрымаў яе найперш за тое, што шмат гадоў апекаваўся, выдаваў, ініцыяваў і працягвае гэта рабіць вот гэтую бібліятэку «Радио Свобода». Я ганаруся тым, што напэўна гэта адна з самых паслядоўных і вялікіх публіцыстычных бібліятэк, якія мы маем па-беларуску цяпер. Праўда гэта ці не? Я думаю, что это правда, но Александра и шановные глядачи, я вот задумался над тем, что зараз Александра сказала, неким чином пораўнаўшы тое, што мы робім з героем этой кнігі. Я вот подумал, якого колера тое, што мы робім, да? Чорнае ці блакітнае, зялёнае ці некае там, не ведаю, фіолетовое. Магчыма, я думаю, што мы робім разнакаляровыя рэчы, да? И, потому что жыццё разнакаляровое. Ведаеце, я думаю, что это наша библиотека мае такі дэвіз, тлумачэнне, raison d'être. Нельга жыць у Празе, быць беларусам і не выдаваць кнігі. І вось, верагодна, эта кніга апраўдывае вот этот дэвіз лепш за все папярэднія 66 назваў, якія выйшлі пад рубрикай «Бібліятэка свабоды». Франциск Скарына, конечно, наш беларус і наш паражанін. Ён жыў у Празе, жыў у Беларусі. Ён выдаваў кнігі, ён самая першая беларуская кніга, выдадзеная все ж таки у Празе. В этом сенсе герой абсолютно адпавядае вось самому вышэйшаму моманту, я бы сказал, такому ідэалістычнаму по задуме нашей библиотеки свободы. И в этом сенсе, конечно, супадзенне, что и библиотеку свободы адзначылі як культурную нейкую з'яву ў беларускім культурным контексте. І з'яўленне этой кнігі, ну, это такая прыгожая рыфма, якая заўсёды здараецца ў жыцці, калі адбываецца нешта сапраўднае. Калі адбываецца нешта сапраўднае, сусвет чамусьці пачынае ствараць гармонію.
оно адлюстроўваецца в люстэрках, оно дапаўняе адзін аднаго, оно дапамагае падняцца. Яны все гэтыя энергіі, сілы і рухі рухаюцца в адзін бок. Вось тое, што вы згадывалі, што аўтар этой кнігі, наш калега Сергей Абламейка, стаў доктарам навук афіцыйна. Таксама это адбылося вот літаральна, некалькі кніга ўжо была, і ён стаў. Яно все одно до другого падымае і рухае наверх. И она рухае с такой силой, что насамрэч я с великой тяжкостью утрымліваю эту книгу в руках. Она просто трапещется, она рвется куда-то, нешта з ей яшчэ будзе, она нешта пачынае ствараць. Это загадка вот той энергии, якая аўтару і ідэі удаецца чамусьці сабраць і заключыць. Ведаеце, вот калі бы па праўдзе казаць, калі паглядзець навокал, вот кожны чалавек, які па-беларуску піша, па-беларуску чытае, па-беларуску моліцца, па-беларуску грашыць, па-беларуску каецца, моліцца, каецца, чытае, піша, вучыць і вучыцца толькі з адной прычыны. З той прычыны, што ёсць скарына. І я свядома кажу, не быў скарына, а ёсць скарына. Таму што калі б скарына проста быў, то быў і сплыў, а не сплывае толькі тое, што ёсць. Вось насамрэч прысутнасць скарыны настолькі моцная, настолькі уражвае всех, хто да яго датыкаецца, што я просто, знаете, як ад энергіі аж трясе, яе не можна спыніць. І вот Сергей Абламейка злавіў частку этой энергіі, цяпер яна тут у нас, у этой зале. Ну, незвычайнасць яшчэ гэтай кнігі ў тым, што гэта сапраўды скарына, вот ён такі не помнік, які ў нас каля нацыянальнай бібліятэкі стаіць, хаця такія скарыны таксама патрэбныя, праўда? Але гэта жывы чалавек, і кожная публікацыя пра скарыну, я памятаю, былі каментары, калі людзі былі незадаволены, як вы можете пра такое пісаць. Але тут гэтага скарыну, якога стварыў Сергей Абламейка, яшчэ адзін наш калега Дмітрий Гурневіч, он сказаў, што гэта Джобс і Цукерберг разам узятыя. Так вот, калі хтосьці, можа быць, з маладой публікі сумаваў, што у нас няма такіх постасяў, як Джобс і Цукерберг, дык вот он ёсць, гэта кніга пра маладога чалавека, які 500 гадоў таму зрабіў Беларусь найкруцейшай краінай вот на гэтым месцы, найкруцейшай краінай у Еўропе. А вы што-небудзь новае даведаліся пра скарыну вот з гэтай кнігі? То, что вы казали, вот это абсолютно правильно. Скарына, ён же умудрился нават выйти на центральный проспект Менска, да? У нас центральный проспект Менска пасля Сталина и Ленина назывался проспектом Скарыны. Разумеете, Скарына и демократия оказались вельмі звязаныя. Я вот чем больше читаю про Скарыну, чем больше слухаю аўтара рассказы, у меня просто однозначная думка, что калі б наше радио не называлось «Радио Свобода», его можно было бы назвать «Радио Скарына». И это было бы правильно, потому что это свободный человек со свободой воли стварыў з нічога, з пустаты, стварыў вот этот цуд. Слово, памяць, якое потым увасобілася у друкаванае слово, у нацыю, у краіну, а цяпер і ў дзяржаву. Александр Лукашук, дырэктар беларускай службы «Радыё Свабода», таксама ініцыятар, стваральнік і нязменны апякун бібліятэкі «Радыё Свабода», кнігу, з якой, адну з апошніх кніг, з якой будзем раскрываць сакрэты, якія ў нас яшчэ кнігі ідуць наперадзе? Пакуль не. Але яны будуць. Засяродзіцца на тым, што ў нас ёсць, таму што кніга не самая тоўстая з нашай калекцыі, але ну вот з ёй трэба апеквацца вельмі асцярожна. З ёй нельга, напрыклад, рабіць некаторыя рэчы, таму што можа дрэнна скончыцца. Напрыклад, перад тым трэба пажадана памыць рукі, да? Узгадаць беларускія словы, прыметнікі якія-небудзь паглядзець, адключыць тэлефон, вельмі дапамагае. Ну, закрыць пакой, таксама вот вельмі добра. Адключыць, дай сказаць, меня няма наступныя 500 гадоў, і тады будзе ў ваш свой скарына. Гэтую вот незвычайную кнігу будуць літаральна праз некалькі хвілінаў прэзентаваць у прамым эфіры «Радыё Свабода». Можам трошкі павярнуць туды камеру.
калі гэта магчыма, акуратна, і вы паглядзіце, якія людзі сабраліся сюды на прэзентацыю. Бачым, што ёсць Уладзімір Арлоў, і, канешне, ягоныя словы можна будзе пачуць падчас прэзентацыі, можна будзе пачуць у эфіры. Мы бачым рэдактара, публіцыста, літаратара Сергея Дубаўца, і спадзяемся, што ён таксама выступіць проста побач з Уладзімірам Арловым, калі хто не ведае, але гэта і ёсць аўтар кнігі «Нечаканы Скарына», доктар гісторыі Сергей Абламейка. Бачу, што ёсць Барыс Пятровіч, кіраўнік Саюза пісьменнікаў. І шмат яшчэ людзей прыйшлі, каб сёння паслухаць пра Скарыну, якога яны яшчэ не ведаюць, але нязменная частка і складнік кніг бібліятэкі «Свабода» – гэта тое, што яны правераны ўжо нашымі чытачамі. Тое, што частка кніг публікавалася ўжо на сайце «Радыё Свабода», гэта азначае, што чытачы, гледачы, наша аўдыторыя ўжо адобрылі гэтыя тэксты, ўжо хочуць пра гэта прачытаць, і таму нам вельмі прыемна, калі такія тэксты, тое, што знойдзена нашымі аўтарамі, калі яно выходзіць у кнігах і застаецца з вамі у вас на паліцах. Таксама мы ўжо атрымлівалі на гэтую кнігу вельмі шмат папярэдніх замоваў. Усе кнігі бібліятэкі «Радыё Свабода» яны бясплатныя. Шмат з іх адразу робяцца бестселерамі і разыходзяцца яшчэ паперад замовах, і людзі пасля намагаюцца атрымаць. Мы стараемся дадруковаць, канешне, але не заўжды гэта атрымліваецца. Таму вельмі вам раім паспяшацца, каб гэтую кнігу у сябе мець, таму што таго, што вы прачытаеце пра Скарыну ў гэтай кнізе, но наўрад ці вы пачытаеце ў нейкіх акадэмічных выданнях. І таксама паглядзіце, калі ласка, наш эфір, паслухайце, што Сергей Абламейка, аўтар кнігі «Нечаканы Скарына» і доктар гісторыі, паслухайце, што госці скажуць пра Скарыну, скажуць пра кнігу «Нечакану Скарына», скажуць пра бібліятэку «Радыё Свабода». Вельмі добрый день, дорогие сябры. Я Александр Лукашук, библиотекарь Свободы. Вельмі рады вітаць вас на сустрэчы 67-й назвай нашей библиотеки. Тлумачением, резон d'être этой библиотеки является девиз, які некалі мы сфармулявалі: нельга жить в Празе, быть белорусом и не выдавать книги. Калі хоть якая-нибудь книга з наших шестидесятков библиотеки адпавядае этой формуле найбольш, дык магчыма это сённяшняя книга. У нас было шмат книг, связанных с историей, скажем, исследованием Вячеслава Ракицкого, про белорусскую Атлантиду, книги Сергея Дубаўца, Владимира Орлова. Это хіба першая книга, в якой автор так долго, так сфокусовано, так безлітасна, докладно погрузился у 16 стагоддзе и оттуль глядел на 21-е. Калі б «Радыё Свабода», я думаю, часом не называлася «Свобода», белорусская редакция, белорусское «Радыё Свабода» могло бы смело называться «Радыё Скарына». Потому что Скарына дал приклад, что может зрабіць свободный человек, человек со свободой воли. Авторы этой книги подобны да Скарыны тым, што ён фактычна доктар лекарскіх навук, бо ён вядзе у нас на Свабодзе рубрыку пра здароўе. Ён просто доктар навук, бо ён абараніў доктарскую дысертацыю якраз тыдзень перад тым. І это чалавек, які, магчыма, лепш за ўсё ужывае дзеяслоў, калі ён гаворыць пра Скарыну. Калі ён чуе выраз
Скарына был, нечем я поправляю, нет, Скарына не был, Скарына есть. Сергей Обломейко. Літаральна два слова, як народилася эта наша книжечка и наш проект. Конечно, все адукаванные люди цікавились и рихтовались до 2017 года. Велизарная дата, 500 годов нашей книжки. Я взяв, переглядів некілька десятків книжок, які виходили у 1990-ми, каля гэтага года, каля адзначалася 500-годдзя самого Скарыны. І убачив, що яшчэ ёсць над чым думаць. Скарына належным чынам не адрэфлексаваны. Можна яшчэ разважаць, пісаць і нешта знаходзіць. Вельмі добра, сёння у нас на сайце з'явілася водгук рэцэнзія прафесаркі Святланы Куль-Сільверставай. Яна назвала яе кніжка Абламейкі расплаўляе бронзу на п'едэстале Скарыны. У тым сэнсе, што ён яшчэ не забронзавелы, ён яшчэ не помнік, не камень. Всё яшчэ можна там шукаць і знаходзіць, і асабліва думаць. Калісьці я да таго, як звязаў свой лёс з Радыё Свабода, я працаваў у Скарынаўскім цэнтры ў аддзеле гісторыі і тэорыі культуры пад кіраўніцтвам прафесара Конана. Так вось гэта якраз пра нашу культуру, пра яе гісторыю і пра тэорыю нашай культуры. Гэта ўсё, што я хацеў сказаць пра гэты праект, пра гэту кніжачку. Першае слова я хачу даць нашаму заслужанаму скарыністу Георгію Яковлевичу Галенчану. Только что сказано, что Скарына, творчество Скарыны, недостатково доследовано, это некое перебольшение. Не асэнсавана. Да. Ну вот и что я вот так открывала, это есть, здається, в этом выдании, что шмат чего мы не ведаем, поскольку значно больше, чем ведаем. И можно написать добрую докторскую диссертацию, або навіть академічну диссертацію, яка б називалася так, чого ще ми не ведаємо про Скарыну. Матеріали до чортиків. І це видання так само воно таке бойовите, таке цікаве, кожен артикул має свій сенс. Есть и вельми вдалые, вельми, так сказать, серьезные артикулы, есть и помилки, як звичайно. Ну, наприклад, мені приписано було тим, що я оборонив докторську диссертацію у 1965 году. Это невеликое переборщение, можно погодиться. Это была кандидатская диссертация, так что, Максима, я обговорился, но я запитывался у вас, Сергей, тем сидеть тут. Как бы он взял там магнитофон, там все записал, он сказал, две паперы выигрались, но две хотели, мы поразмовляли на этой теме, да. Я хотів поки закрутити іншу тему, яка, я так сказав, мені цікавить зараз не менше, ніж нові видання. Шмат зараз видаються, правда, таких ось серйозних, таких великих і вельми тяжких часом видань, які призначені більше для подарунка, для подносу неким таким авторитетним у різних оцінках діячам культури, так сказати, держави, так сказати, академії, там, бібліотек різних. Но все ж таки надо, на мой погляд, надо отрознить популярную литературу от науковой литературы. Еще в свой час один знакомитый немецкий философ писал, что есть разница поміж литературой науковой и литературой литературной. И разница в том, что литераторы, они пишут про своих героев неких, но пишут в сутности по сучасную им эпоху. Потому что они створяют в образ тих, які цікаві, так сказати, їхнім сучасникам. А науковці, вони переважно садяться за криниці, шукають некую основу некую під свої книги. І тому ці книги науковців вони користуються меншим попитом, тому що мало хто читає, наприклад, серйозні дослідження зараз по вищій математиці, по інших науках серйозних, але більше читають популярні літератури.
Популярная литература выдадена на сегодняшний день, напевно, разов у 20, разов у 40, у 40, 60, ну, несколько сотен разов больше, чем науковой литературы. В сутності зараз, це означено так само у вашій книжці, що в сутності засталося два дослідчики. Це Немировський, якому зараз по 90 років, і це Галенщика, якому так само немало готово, так сказати. И тут справа в том, что когда переплытали, что им обоим около 81 года, ну это невеликая помилка такая. Ему уже тяжко працювати, ему допомагає його дочка. Ну, я працюю сам по себе, часом надокучу вже самі, так сказати. Но справа в том, что есть уже відомо, уже це можна знайти новий матеріал. Є матеріал, який не використаний у Празі. Я був в Празі, так сказати, за кошт свого відпочинку поїхав, так. Працював, там, знайомився з пражськими дослідчиками, вони шмат що зробили вже. Шмат нового знайшли. Один з навіть не дослідчик, не історик, а технар знайшов 7 уже документів, які тичаться Симеона Руса з города Полоцька, так? Полоцьку. Чому він не називався Скорином, це інша справа. Но я думаю, що коли копати ще далі, цей архів заховався амаль повністю з середини минулого століття, з середини 15 століття, то можна вирішити загадку, наприклад, коли помер Скорина, чому він опинився в Празі, що він там робив, уже будучи, між іншим, дослідчиком, маючи таку презентабельну дисертацію, як лікарську дисертацію, чому він займався ботанікою. Ну, інакше кажуть, що там можна попрацювати ще шмат, що знайти нового. Нові матеріали знайдені по Віленському артикулу, по Віленському капітулу. Він працював там секретарем Віленського католицького архібіскупа. Це Ян з князів литовських, так додають, тому що це позабрачний син польського короля і великого князя литовського. Ну, він там працював, це, безумовно, документів не знайдено. Ну, є пару документів, де позначено, що він присутничав як свідок цих відкриттів нових заснувань нових костюмів і так далі. У Вільні так само є, що покорпатися, тому що все ж таки він там працював більше, ніж, напевно, у Празі, працював по часі, тому що він там вчився, він там отримав едукацію, інакше б він не поступив, не навідав би ні в одного університету заміжного, тому що європейські університети, вони були все на той час католицькі університети. А він сам називає себе католиком, і тут нема чого так сумніватися, тому що католицькі університети давали європейську на той час вельми видатну едукацію. І я хотів би просто, так сказати, ставити себе на місце тих, хто скарнознавців, які мають відносини зі студентами, потім з навченцями там вищих класів. Як вони вирішають цю проблему? Що вони можуть розказати про Скорину? Тому що ми більше не відаємо, чим відаємо про Скорину. Не глядячи на такі видатні видання, так оформлені добре, стільки роздарених цих колекцій, які ми отримали в Національній бібліотеці. Це все є, але як подати цю особу персонально, як зацікавити цю молодь, яка розглядає картинки, мало що розуміє, коли їй там до 8-9-10 років мало розуміє, чим говорка йде, чому називається він чоловік неба, там, чи чоловік сонця, чи нечто іншими такими пристойними іменами, но не вельми такими зрозумілими до молоді. Я подумав, що треба просто подиктувати, не ведаю, хто виписав за цю справу, я займаюся на своїх уст. Треба подиктувати таку схему, яка буде служити цим дослідчикам. Надо по-перше подиктувати, перелічити ті цикли, ті проміжні часу, де відомо, що Скорина працював там, ті в Полоцьку він був, там, де отримав першу едукацію, і між Марчине перше хрещення, ці у Вільні, ці там у інших городах і містах. І потім під ці відомі документальні періоди підвести міфи, потім, как бы это сказать, ну, не только мифы, но и версии разные. Версии, починаючи від самих докладних, від самих, так сказати, які доказують різними проявами науковими, і кончаються вже зовсім, так сказати, недокладними, зовсім такими розвесистими, зовсім такими міфологічними. І коли буде така книжка, буде видана, вона буде легка, вона буде доступна, то ми хотіли протягувати нагляд тій справі, протягувати те, що ви почали своїми книжками. Дякую. Дякую, Георгій Яковлевич.
Дякую, Юрій Яковлевич, за виступлення. Але, бачите, як мислить науковець. Юрий Яковлевич говорил про науку, про серьезные речи. Это не наука, это культурологічна публіцистика. Это зовсім інше. Два слова про вокладку этой книжки. Мы старались зробити нечто символічне і вокладка метафорична. Я хочу сказать вам про метафору, яка ховається в этой вокладці. Синій колір. У середньовіччі він називався азурит, так називався мінерал, з якого він робився. Друга назва його ультрамарин. У часи латинськомовної літератури в Ренесансі було одно слово возникло латинське – азурум ультрамарину. Це був вельми дорогий колір. І у конце 16 століття він став настільки дорогий, що, наприклад, у Іспанії перестав використовуватися. Коли ви ведаєте, повніч Італії входила у середньовіччя у склад Візантії. І Ренесанс народився на повночі Італії, коли мастаки вийшли з символіки візантійського мистецтва. Перший це зробив мастак Джота. У Падуї флорентиєць Джота розмалював каплицю з Кровіньї, таку церкву. І ми взяли на високій якості здимок 22 мільйони пікселей фрагмент розпису Джоти. Тут спеціальна структура, малюнок. Опитний мистецтвознавець завжди познає Джота і каплицю з Кровіньї у гэтым. Гэта символіка старого Ренесанса. А на ёй принт у стилі Енді Орхола, мастака-мадэрніста 20-го стагоддзя, рэфарматара мастацтва, які яго спрасціў да таго, што стаў прынты друкаваць каляровыя. Скарына не надта быў прызнаны ў сябе на радзіме. Царква не надта прымала яго кніжкі. Скарына быў новым на тле старога. Гэта сімволіка гэтай вокладкі. Ззаду ёсць яшчэ адно. Тут у рэдакцыйнай анатацыі напісана, што гэта новы погляд на асобу Скарыны і партрэт аўтара зроблены на фоне аркады палаца Дожа ў Венецыі, прычым вопытны мастацтвазнавец пазнае гэтыя капітэлі, бо яны там не паўтараюцца ў палацы Дожаў. Это з боку пляца Святога Марка ў Венецыі, і я гляджу на сабор Святого Марка, які з'яўляецца адным з цудаў свету і, безумоўна, спалучае ў сабе захад і ўсход. Ён быў спачатку праваслаўны, пасля стаў каталіцкі. А спалучэнне і сінтэз захада і ўсхода – гэта была і місія Скарыны, гэта і адметнасць Беларусі, лёс Беларусі і яе культура. Так что вот такая метафорика сховаецца у нашай вокладцы. Зараз я прапаную выступіць чалавеку, які ўжо выказаўся пра гэтую кніжку. Ён напісаў рэцэнзію, водгук, які называецца «Свята, якое заўжды з Беларусю», ну, маючы на ўвазе асобу Скарыны. У гэтым тэксце ён адзначыў некалькі момантаў, якія мне асабіста былі вельмі важныя, каб іх у гэтай кнізе зразумелі. Адпаведна, ён думае так, як я. А гэта для мяне вялікі гонар і прывілея мець у аднадумцах такога чалавека. Ну, ён у рэцэнзіі ўсё сказаў, можа, ён скажа зараз нешта іншае або нешта прачытае. Уладзімір Арлоў. Добрый вечер, дорогие сябры. Я маю надзею, што, магчыма, нашу узнёслую, шматлюдную, там калідоры амаль столькі ж людзей, колькі тут в зале, прэзентацыю аздобіць невялікая паэтычная дэкламацыя фрагментаў маёй балады «Аркады Падуі». Па гэтых аркадах
я блукаў разам, ці мой лірычны герой, мы блукалі разам з аўтарам кнігі «Нечаканай Скарына», а з бібліятэкарам «Свабоды» Александром Лукашуком і з мастаком «Свабоды» Геннадзем Мацурам. Ну і, безумоўна, заўсёды з намі быў Францішак Скарына як асоба пазачасавая, як свята, якое заўсёды з намі. Аркады Падуі прысвячаецца Элю. На донцы келиха сумпа барока. У Францішка праблемы не існавала самога барока, ні іль-джэзу ў Ріме, ні божага цела ў Нясвіжы. Твой гатэль насупроць святога Антонія, на сніданак прасута з марэлямі. Францішак заходзіць без чвэрці 10, бярэ прасута, 3 скрылікі дынькі, такога колеру пушок над міжножжам у вулі, у вульяніцы з-за палоцця, у вулічкі. Францішак адмаўляецца ад кавы, гарбата эргрей з цытрынай, цытрыну дастае з кішэні, выціскае 3 долькі ў кубак. Першы раз у каралеўскім садзе саспела 11 цытрынаў. У зайздроснікаў саспела роўна столькі ж даносаў. Русін вырасціў агіднае кіслоцце, зняць з яго прэміяльнае. Францішак глядзіць Евроньюз. На бульваре Рамблас у Барселоне аўтобус наехаў на мінакоў. 13 загінулі на месцы. Яшчэ гарбата і 3 долькі. Учора адшчыкнуў цытрынку ў батанічным садзе. Адразу накінуўся рой пчолаў. Джаляць, думаюць яму балюча. Бароніць заразы цытрыны свая. Цітлівей у такія раніцы раіў келіх віна з 3 савінымі яйкамі. Дзе іх узяць? Пакутліва думаеш ты, Лікінатафа, Ціта Лівія ў палаца Делля Раджоні. Францішак ведае пра савіныя яйкі. Цітлівей раіць на дадатак смажаных канарэек з чесноком і перцам. У Полацку абыходзіліся халодным агурочным расолам. Дзе яго взяць? Пакутліва думае Францішак. У палацы біскупа пасля экзамена учора ўсё толькі пачыналася. На страшным судзе у Джота мужчыны адлучаныя ад жанчын. Відаць, каб хоць там не грашылі, бо да таго месца вялікую ласку і маюць. Перад страшным судом Джота Францішак бачыць вульяніцу. Залатыя слівы першых грахоў, макавы россып радзімак на шыйцы. Чаму ў пекле, параўнаючы з раем, усё больш дынамічна і вынаходліва? Абмеркаваць бы тое з Лютарам. На жаль, са старым ужо не пагаворыш. Як ты пасмеў, крычыць мяне апярэдзіць, шпурляецца чарніліцамі каламаркамі. Сцена ўжо сіняя, як дупа мертвяка у анатамічным тэатры. У той лістапад гранту на анатамічны тэатр яшчэ не было. У палацы Дожа ў Венецыі хацелі фантастычны адкат. 7 прафесарскіх чарапоў у зале медычнага факультэта мелі жывых уладальнікаў. З 3 Францішак выпіваў. Богу к пахвале і люду паспалітаму дзеля добрыя навукі. Секутар робіць першы разрэз. Так рэжуць спелую дыню. Першакурснікі праз аднаго трацяць прытомнасць. Ад салодкага паху выканаўца галоўнай ролі, ад вітражу чужых вантробаў, ад голаду ва ўласных кішках. Францішак дастае кераімскі піражок з трокаў, адпівае з беклажкі грапы. Ён пачаў бы разрэз на цалю вышэй. Ты хацеў бы вучыцца ў Пудаанскім універсітэце. Тут яго называюць проста Бо. Ты хацеў бы вучыцца ў Бо, бо тут вучыліся Візалі і Тарквата Таса, бо тут праціралі штаны Каперніка і Казанова, бо ля паўднёвых сходаў цябе сустракае Лукрэцыя Карнара. Няхай бы сталася гераіняй тваіх сновых галюцынацый, бо такі цёплы мармур, бо такія жывыя блакітныя жылкі. Бо адной вельмі істотнай часткою тваёй істоты ты ўжо разумееш, Пігмаліёна, бо тваё валадарства і сіла і слава. Вы кажаце на венецианскім дыялекце «Бог – это бык», на ўсіх тваіх дыялектах «Бог – это Бо». Так маленькі ты называў Бога, бомы ў сенцах дзедавай хаты, болю, якая сведчыла, што ты жывы, бо цябе міласцівы Бог з таго языка на свет пусціў.
Но падаюць ападкі ў выглядзе мокрага дажджу з пялёсткамі марэляў. Нясіце прэч парасоны. У часы перамогі на сініх водах Венецыя дала грант на бясконцыя лабірынты аркадаў. Той лістапад быў знобкі і мокры, дакладна як у Полацку. Праўда, у Полацку няма аркадаў, гарачая віна з прыправамі і грапы. Учора доктар медыцыны Франческа Фульманелі узяў яго ў аркадах за гузік. Слухай, цёзка, чым у тваёй гіпербарэі ратуюцца ў непагадзь? Захапі наступны раз пляшачку дзеля пажытку добрага у прадрыглым. Бо на плато Делля Вале, каб не згубіцца, не разгубіцца, не шукаць паратунку ў канале, пачынаеш шукаць знаёмых. На прата Делля Валя статуі славутых падуанцаў не зводзяць цябе вачэй, статуі пакрыёма мяняюцца месцамі, статуі не супраць, каб іх стала болей, надакучылі за столькі гадоў адна адной. Францішку прасцей, чым табе. Падумаеш, нейкія статуі, сам стаіць у 6 гарадах, у 4 краінах, самай недарэчнай у Празе. Навошта яму пяро ў руцэ? Францішак ужо тройчы адломваў. Уторкнуў бы скульптару тое пяро ў сраку. У зале 40 экскурсаводка Кармен, ты і 40 кітайцаў. Жуюць паціху ластаўчыны гнёзды. Ведаюць кітайцы гнёзды свая. Што ты хочаш спытаць у Францішка? Ці былі ў яго жанчыны ў Падуі? У Падуі была Паола. Хацела ад мяне дзетку. Твая экскурсія сёння апошняя. Пад партрэтам Францішка катэдра Галілея. 1,5 чалавечыя росты. Усярэдзіне можна схавацца. Бюст Галілея не пярэчыць. Табе робіцца горача. Героі Джота ўжо валакуць цябе туды, дзе ўсё больш вынаходліва. Ты не хацела б застацца тут на ноч? Кармен не збіраецца стаць беспрацоўнай. Кармен круціць пальцам каля скроні, выходзіць за кітайцамі. У катэдры можна выцягнуцца на падлозе, паслухаць, як працуе шашаль гісторыі. Цудоўная, скажу вам, калыханка. Дзякуй. Спадзяюся, што Францішак таксама слухаў гэтую дэкламацыю. І я хочу падараваць ад сябе, можа быць, і ад яго, эту сваю новую кніжку, якая яшчэ цудоўна пахне друкарскай фарбай. Пах гэтай фарбы калісьці вельмі любіў і Францішак. Кніжка называецца «Паручнік Петрович і прапаршчык Здань». Аўтару нечакана Аскарыны. Ну, а таксама бібліятэкару свабоды і мастаку свабоды. Потым перадам. Гэта было вельмі важна паслухаць гэтую баладу, бо яна нараджалася ў часе нашай сумеснай паездкі ў Падую, дзе мы задумвалі і рэфлексавалі над Скарынам. Гэта быў мультымедыяльны праект, цяпер ён выкладаецца у сеціва ў якасці падкастаў, ну, в сэнсе гука, радыё. Ён з'яўляўся на сайце ілюстраваны, і было створана 10 невялікіх відэоэсэ. Зараз 2 хвіліны мы вам пакажам адно з гэтых эсэ, якое ў скарочаным выглядзе прадстаўляе адну з главак гэтай кніжкі. Чаму Скарына выбраў Падую, Венецыю? Ці быў ён у Венецыі? Ці мог ён там не быць? Ці быў Скарына ў Венецыі? Пасля вынаходніцтва кнігадрукавання адбыўся сапраўдны культурны выбух. Друкарні ствараліся сотнямі па ўсім кантыненце. Выдаваліся не толькі царкоўныя кнігі, але і свецкія. Сталі выходзіць лістоўкі, газеты, альманахі, брашуры, трактаты, навукова-тэхнічныя працы, зборнікі сентэнцый, юрыдычная літаратура і нават кухарскія кніжкі. Лідарам усяго гэтага працэсу была тагачасная Венецыянская рэспубліка і яе сталіца
Венеции. У 1512 годзе, калі Скарына знаходзіўся ў Італіі, у Венецыі паводле розных падлікаў працавала ад 70 до 150 друкарняў, а ўсяго ў Італіі тады было ад 500 до 700 друкарняў. Галоўнай асаблівасцю Венецыі часоў Скарыны была яе нацыянальная і рэлігійная талерантнасць. У Венецыі друкавалі кнігі на многіх мовах. У восень 1512 году Скарына здаў экзамен на званне доктара медыцыны ва універсітэце Падуі, якая знаходзілася ўсяго за некалькі дзесяткаў кіламетраў ад Венецыі. У часы Скарыны два гарады звязваў водны канал Брэнта, які існуе ў нашы дні. Дарога на лодцы паміж абодвума гарадамі займала ўсяго пару гадзін. Няма сумневу, што менавіта ў Венецыі справа і лёс беларускага кнігадрукавання былі вырашаныя канчаткова. Там Скарына задумаў пераклад і выданне Бібліі, а таксама іншых карысных для паўсядзённага жыцця кніг. Таму адказ на пытанне, ці быў Скарына ў Венецыі, гучыць так: у той час пабываць у Падуі і не пабываць у Венецыі было немагчыма. Скарына не мог там не быць. Такие короткие фильмы мы выставляли в интернет, их брали іншие сайты, и это вот можно иметь уявление. Тут уже гучали имены библиотекара свободы Александра Лукашука и мастака Геннадия Мацура, и реально этой книжки не было б без их, без воли и энергии Александра Лукашука и без мастацкага бачення, мастацкага талента Геннадия Мацура. Я им вельмі дзякую за тое, што яны ёсць і што яны спрычыніліся да выхаду гэтай кніжкі. Что я хотел сказать, что навукоўцы глядзяць на гэта трошку все інакш. Мы не навукоўцы, мы пісьменнікі, мастакі і журналісты. Мы думаем пра нешта і рэфлексуем. Разам з тым, як журналісты, мы бачым тое, што магчыма занятыя сваёй сур'ёзнай працай не бачаць многія навукоўцы. Мы живем часткова ў сеціве, в інтэрнэце. Там віруюць жарсці, спрэчкі. І в гэтай кнізе ёсць некалькі адказаў на спрэчкі, якія віравалі вакол асобы Скарыны, яго даробка, якія, магчыма, засталіся па-за увагай навукоўцаў. Адна з такіх тэмаў гэта мова выданняў Скарыны. Я прапанаваў у гэтай кнізе паглядзець на гэтае пытанне не з пункту гледжання лінгвістыкі, а з пункту гледжання гісторыка. Просто для гісторыка гэта пытанне не лінгвістыкі, а пытанне гісторыі беларускай культуры і проста беларускай гісторыі. Ёсць шэраг фактаў, як Скарына называў сваю мову, як мову яго Бібліі называлі іншыя людзі, яго сучаснікі. І такім чынам там робяцца адпаведныя высновы. Гаварыць мы не будзем пра тое, пра што там напісана, вы зможаце прачытаць. Яна будзе выстаўленая ў фармаце PDF на нашым сайце. А зараз я просто буду даваць слова тым, хто яе прачытаў, і тым, хто мне дарагі з той ці іншай прычыны. Я прапаную Вячеславу Ракіцкаму сказаць некалькі словаў пра гэтую кніжку. Кандыдат мастацтвазнаўства, вядомы беларускі дзяяч, журналіст, стваральнік часопіса «Спадчына», тэлежурналіст і так далей. Дзякуй, Сергей. Ведаеце, калісьці нехта, не памятаю калі, не памятаю хто, запытаўся ў мяне: а вот з кім бы ты хацеў пазнаёміцца з тых, каго ўжо няма, з тых вялікіх беларусаў? І я, не задумваючыся, взяў, вот так вот, як кажуць, ляпнуў, а вот са Скарынам. Пасля я доўга думаў, чаго я хачу ад Скарыны, што я, сучасны чалавек, які жыве на мяжы 20-21 стагоддзя, хацеў бы даведацца пра Скарыну, якім бы я яго хацеў убачыць. І я падумаў, я хацеў бы даведацца пра ступень адукаванасці, пра ступень беларушчыны, пра ступень рэлігійнасці, пра ступень бачання майго земляка, таму што я у нейкіх 40 кіламетраў ад Полацка таксама нарадзіўся. Я хацеў бы это ўсё ўбачыць. Но
здавалася б, і нейкія веды маю, і шмат чаго чытаў. І так я сабе не змог адказаць на гэтае пытанне, і я думаў, ці адкажа калі хто-небудзь. Сергей, ты адказаў на гэтае пытанне. Гэта для мяне адказ вельмі адукаванага, сучаснага, беларускага інтэлігента, пісьменніка, журналіста, інтэлектуала, які шукаў таго скарыну, якую я таксама хацеў сабе ўявіць. І ён мне, вот Сергей у гэтай кніжцы, знайшоў таго скарыну, якога я хацеў бы бачыць. Гэта своеасаблівы, я б, можа, нават сказаў бы, гэтая кніжка своеасаблівы дыялог двух інтэлектуалаў, паміж якімі паўтысячагоддзя, палову тысячагоддзя. Сергей выправіўся ў тое падарожжа, у якое я выпраўляўся дзесьці там у Італію, у Прагу і гэтак далей. І ён шукаў нашага сучаснага скарыну, таго, якое мы хочам бачыць. Не таго, якога шукаюць навукоўцы, а таго, якога мы можам рэфлексаваць, уяўляць, фантазаваць вакол якога, зрабіць яго нейкім сваім. І ён яго адшукаў. Але адшукаўшы скарыну, як мне здаецца, ён адшукаў нешта большае, што мы яшчэ, і ён сам не сфармуляваў, што мы мусім сфармуляваць. Гэты генетычны код беларусаў, генетыку беларусаў, наш ген. Сёння пакутліва маладыя людзі, у тым ліку і вясковыя, і гарадскія людзі разумныя шукаюць гэты ген. Шукае яго Горват, шукае яго Купалаўскі тэатр, шукаем яго мы ўсе, шукалі мы яго з Вінцуком Вячоркам разам у спадчыне, спрабавалі яго нашчупаць, нашчупваем. І вось мне здаецца, у гэтай кніжцы гэта адзін з самых такіх важных момантаў. Наш генетычна наш скарын. Пакуль мы яшчэ, магчыма, не дафармулюем гэта словамі, але ўнутры мы ўсё гэта адчуваем. Я лічу, гэта вельмі знакавы, вельмі важны, вельмі эмацыйны, вельмі кранальны кнігай. Вось гэты твор, які прадстаўляе сёння мой сябра, калега і самае галоўнае аднадумца. І гэта кніжка, безумоўна, стане вельмі важны ў нашых роздумах пра наша мінулае, пра нашу карані, пра наше разуменне света і пра наше падарожжа ў Еўропу. Туды і назад, туды і назад. Такія мы беларусы, людзі з дзвюма душамі і людзі, якія ўвесь час падарожнічаюць у мінулае. Сергей, я цябе віншую з гэтай кніжкай, віншую цябе нарэшце з доктарскай дысертацыяй і вельмі рад, што шмат гадоў мы сябруем і робім адну справу. Дзякуй, Слава. Кніжка з двух частак складаецца. Частка маё эсэ у 25 частках, а частка там 13 інтэрв'ю. І я званю важным людзям у справе мовы. Я гутарыў з вядучым еўрапейскім славістам Мікаэлем Мозерам з Вены і з Ірынай Будзько з Беларускай акадэміі навук. Пра музыку я гутарыў з Вольгай Дадзіёмавай, музыку часоў скарыны. Зараз я дам ёй слова. Коротка, это вельмі важны і дарагі для мяне чалавек, загадчыца кафедры гісторыі беларускай музыкі Акадэміі музыкі Вольга Дадзіёмава. Дзякуй. Дзякуй. Літаральна два слоўцы. Шаноўнае гаспадарства, першае друкаванае слово на Беларусі – гэта слово Божье. І першая друкаваная музыка на Беларусі – гэта таксама музыка слова Божага. Тыя самыя кансіяналы 16 стагоддзя, што былі выдадзены у Бярэсце і Нясвіжы. А агучвала гэтыя словы музыка розных канфесіяў. Праваслаўнай, каталіцкай, пазней уніяцкай, пратэстанцкай. Можна было наведаць за паўгадзіны усе гэтыя храмы, яшчэ і сінагогу і мечэць. І Беларусь такім чынам, Беларусь рэнесансавая, часоў скарыны, яна была больш рэнесансавая, чымсьці ўся Еўропа. Паверце мне, як даследчыку гэтага музычнага феномена. І яшчэ феномен музычны.
Ні, нехай буде медичний. Як мне тэлефанаваў Сергей, ён чуў там капельки, это была хімія, 4-я стадыя. І гэтае захворванне, ну, яно і зараз са мной, яно характарызуецца тым, што чалавек не хоча жыць. Это такі небыносны боль, што жыць немагчыма. І ведаеце што? Па-першае, Сергей мне даслаў отзывы тых, хто прайшоў праз гэта. Але самае галоўнае, я пачала чытаць Біблію з Карыны. І тут утварылася абсалютна містычная сітуацыя, пры якой вось гэтае скарынаўскае Слова Божие дало разуменне нашай адказнасці перад Господам за тое, што нам дараванае жыццё. І тое, што мы мусім дзякаваць Господу за усе пакуты. Таму дзякую, Скарына, за жыццё. Дзякуй, спадарыня Ольга. Ну, не будем шмат говорить. Уласна кажучы, все могуць прачытаць пра эту кніжку, але яшчэ раз кажу, там ёсць шмат адказаў на тое, пра што спрачаецца моладзь, на што спрачаюцца ў інтэрнэце. Спроба паразумецца і палагодзіцца з тымі, хто спрачаецца. Яшчэ будзе некалькі выступоўцаў. Мы пастараемся ўкласці ў гадзіну. У нас ёсць яшчэ 20 хвілін, так што пацярпіце. Зараз я дам слова свайму сябру і калегу, які толькі што с аэропорта приляцеў у Менск і который таксама ездзіў з намі ў Падую. Это Сергей Навумсік, депутат Верховного Совету Беларусі 12-го склікання, адзін з аўтараў дэкларацыі аб незалежнасці Беларусі. Паколькі тут прыгадаў Сергей Прагу, я прыгадываю, як некалькі гадоў таму у Народным нацыянальным музеі мы прыйшлі невялікай кампаніі, каб паглядзець на сапраўднае выданне Скарыны. Ну, для мяне гэта было ўпершыню трымаць такую кніжку ў руках, якой 500 гадоў. Нам перад гэтым далі такія пельчаткі з бавоўны. І вось, калі бярэш гэтую кніжку, вы ведаеце такое адчуванне, што яна проста, ну, як з паветра. Яе, ты, як бы яна, гэтай пельчаткі, гэтая бавоўна важыць больш, чым сама гэтая кніжка. Але калі потым увага гэтага супрацоўніка музея была пераключаная на аднаго з нашых, так сказаць, удзельнікаў нашай кампаніі, я пабачыў, што Сергей зняў пельчаткі і взяў гэтую кніжку і пачаў яе гартаць рукамі. Потым я яго пытаўся: Сергей, кажу, ну вось беларусаў у свеце 10 мільёнаў. Ну, мы так лічым, што свядомых беларусаў 1 з 10, хай 1 з 10, хай мільён. Ты сабе ўяві, што кожны з гэтага мільёна возьме ў рукі гэтую кніжку, як у нас чытаюць. Што з яе застаецца? І Сергей сказаў: а кожнаму яе даваць не трэба. І правільна, вось такія рэчы мусяць трымаць выбраныя асобы. І вось, конечно, тут ведаюць все, што Сергей гэта навуковец, ужо доктар навук, і ён бы мог напісаць пра Скарыну як навуковец, і гэта, безумоўна, дадало б яшчэ адзін радок ягоных гласарі навуковых прац, і ў скарыніянам. Ён пісьменнік, і ён бы мог так закруціць сюжэт, скажем, Скарыну Падаю. Тут вось Владзі Арлоў даваў намёткі, некаторые што-то чыталася проста сапраўды як дэтэктыў, але ён паставіўся да свайго героя як даследчык. Вось Абламейка сарваў гэтай 500 гадоў таго, што напластавалася паміж намі і Скарынай, і паказаў нам Скарыну такім, якім ён ёсць, якім ён, так сказаць, у рэальнасці быў. Ну, можна сказаць, што, скажем, гэтая кніжка не навуковая праца, ці, скажем, не літаратурная праца, але я прыгадываю канец 70-х гадоў, выхад адной кніжкі, пра якую казалі, што гэта абсалютна ніяк не цягне на нейкую, ну там гісторыя, але ў прынцыпе это ніякая не навуковая
монографія, там няма за што было б даваць, скажем, кандыдацкую ступень. У літаратурным сэнсе гэта чалавек, напэўна, ну, безумоўна, мог бы штосьці напісаць лепей, але гэта, ну, і не белетрыстыка. І вось прайшло амаль 40 гадоў, і гэтыя сотні дысертацый, яны недзе там в архівах, а некаторыя іх аўтары хацелі б самі пра іх забыцца. Гэтыя тысячы кніг белетрыстыкі, дзе яны, хто іх чытае, можа быць, нейкі філолог адзін раз на год. А тая кніжка, якая была выдадзеная, яна выхавала пакаленне. Пакаленне Вінцука-Вечоркі, Владзіміра Арлова, Геннадзя Мацура, Александра Лукашука, Сергея Дубаўца, Сергея Абламейкі. Я маю на увазе гэта кніжка Владзіміра Караткевіча «Земля под белыми крылами». И вот, коли поставить сегодня куда-нибудь эту книжку Сергея Абламейки, я думаю, что она станет на эту, на великий жаль, вельми короткую покуль яшчэ паліцу. Ну, что Сергей пригадал тут нашу поездку у Падую, конечно, ён даследчык, и, скажем, вот мне было, ну, вельми цікаво назирать над тым, як ён глядзеў на вот у этой капелі. Мы, конечно, ну, мы глядели на поцелунок Иуды, вельми важно для белорусских сюжет. Туды на 15 хвілін пускаюць, вот все 15, скажем, хвілін, вот я глядзеў на гэты шэдэўр. А Сергей глядзеў на іншае. І вот, калі вы бачыце гэтую кніжку, тут не проста, а вот тут вы бачыце трэшчыну, рэальная трэшчына, якая там ідзе, якая там з'явілася, якую, напэўна ж, конечно, бачыў Скарына, бо яна была за 200 гадоў до того, як Скарына быў у Падуі. Але я мушу сказаць, што, ну, это трэба прызнаць, не все часам даследаванні скончваюцца поспехам. І нягледзячы на тое, што ну, мы паставілі перад сабой некалькі тэм, адну з гэтых тэмаў. Нягледзячы на тое, што у нас было, мы былі абмежаваныя ў часе, мы пастараліся вельмі грунтоўна даследаваць з, я б сказаў бы нават, ну, не пабаюся гэтага слова, з прафесіяналізмам, падысці прафесійна, з даволі шырокім аб'ёмам матэрыялу. Ну, навукоўцы ведаюць, што чым шырэй аб'ём матэрыяла, тым больш рэальны, тым больш праўдзівы будзе вынік. Але на вялікі жаль мы не змаглі прыйсці да нейкай агульнай высновы. І вось толькі 3 дні назад вынік стаў вядомы. Я маю на увазе, што 2 чалавека з нашай кампаніі, ну, якім не трэба было па прычыне адсутнасці шафёрскіх праў трымаць на руль, так сказать, глядзець на трасу, яны працягвалі гэтае даследаванне, калі мы вярталіся з Падую ў Прагу. Сапраўды прыходзіш да думкі, што, ну, самая галоўная гэтая праца. Самая галоўная праца і настойлівая праца. Я не буду гаварыць, хто другі, а хай гэта будзе навуковая таямніца, а першы сказаў пра сябе сам. Я маю на увазе эсэ Владзіміра Арлова пра кніжку Абламейкі, дзе ён нарэшце прызнаў, што ў Падуі у Скарыны самым любимым вином было примитива. И на завершение я еще хочу сказать, что сегодня свято не только Сергей, может быть, нават не в той ступені Сергея, колькі людей, які яго выхавалі. Я маю на увазе, безумоўна, Алісу Васильевну и Павла Серафимовича, бо расціць у сям'і даследчыка, да добра, калі ён доктор наук и автор там 56 книг. А коли, ну, таких хлопец, то вот памятаете, сравнительно были такие заколки жаночие, да, идеально в розетку вставлялись и выливали пробки во всем подъезде. Я думаю, что не ведаю, каким чином он справовал эластичность ваших нервов, але такие дети, коли они выживают, они потом гонор нации. Тем не менее, я завершаю. Вот, коли вы прочитаете книгу, я, коли прочитал, я побачил одну вельми небяспечную речь, ад якую б я хацеў па-сяброўску Сергея засцярэгчы. Ён знайшоў такі момант, што сёння ёсць спосаб знайсці нашчадкаў Скарыны па генетычным кодзе, па генетычным матэрыялам. Я не буду казаць, якім чынам вы прачытаеце і даведаецеся, але я хацеў бы яго па-сяброўску засцерагчы ад гэтага, таму што, ну, пры ўсіх, скажем так, добрых якасцях нашага народа беларускага, беларуская нацыя – это нацыя дрэнных сюрпрызаў. І вось ты думаеш, што нашчадак Скарыны явіцца табе, ну, в выглядзе нейкай такой грацыознай дзяўчыны з татуіроўкай там пагоні,
на одной руце с книгой там, «Калифорнийское вино» Валентина Аксака, это будет мужик с пунцовой от горелки мордой во главе колонны «Бессмертный полк». И тому, я думаю, нам сегодня не треба возиться в пробірках, нам не треба вилічувати формулу ДНК, как отказать на питання, хто сапраўдны, ідейны, духовный нащадок Скарыны. Это навуковец, это письменник, это доследчик Сергей Абламейко. Мастацкае перабольшанне, там у канцы 100 пытанняў на будучыню, дзе адно з пытанняў просто, ці можна знайсці нашчадкаў, можа дакументы ад сына засталіся ў Чэхіі, можа сын пакінуў сваю ДНК, а ў Чэхіі цяпер даведнік тэлефона адкрываеш, а там Рус, Дамінік Рус, разумееце, Францішек Рус, Петр Рус, то есть цалкам магчыма, што нейкія нашчадкі дагэтуль жывуць па такім прозвішчам. Так, але это маргінез этой кніжкі. Часу мала застаецца, я яшчэ дам слова Вінцуку Вячорку, напрыклад, і папрашу Ірыну Дубянецкую сказаць таксама ўсяго 3 хвіліны пасля Вячоркі. Я адслухаў у аўдыёвыглядзе тыя кавалкі Сергеевай кніжкі, якія ён запісаў, чытаў па меры паступлення тэксты, але з'яўленне кнігі – это ўсё ж такі праява вышэйшых сфераў. Дарэчы, неяк у нашай медыяпрасторы не прагучала, што учора бібліятэка свабоды, і бібліятэкар, і бібліятэка у яго іпастасі атрымалі прэмію, здаецца, упершыню ў сваёй доўгай ужо гісторыі. Сергей, саманазываючыся, чамусьці назваў сябе журналістам, пісьменнікам, неяк забыўся сказаць, што ён яшчэ і навуковец. Мало того, навуковец, он доктор навук, причем паўнавартасны заходні доктор навук. І это просто вялікае шчасце, што маючы такі выклік, з аднаго боку добра развітая беларуская гуманістыка, з другога боку задуранае, зацемранае грамадства, маючы патрэбу будаваць масты паміж гэтай навукай, сапраўды выдатнай, і гэтым грамадствам, мы маем вось такое шчаслівае спалучэнне талентаў і кампетэнтнасцяў. Такіх людзей, як Сергей, мала. Чытаючы кнігу, я бачыў, як у ім змагаюцца з аднаго боку пісьменнік, эсеіст, з другога боку журналіст, я маю на ўвазе раздзел інтэрв'ю, які павінен быць бесстароннім, а з трэцяга боку навуковец, які бачыць сваю навуковую праўду, ну а яшчэ з аднаго перакананы беларускі патрыёт, які разумее, у чым місія адказных за беларушчыну людзей сёння. Трэба сказаць, што журналіст Сергей абсалютна сучасны. Такія прыхваткі, якія мы тут бачым у змесце. Першы беларускі піяр-менеджер, ці хацеў ён атруціць Марціна Лютера. Я думаю, гэта такія кручкі, якія ўсё ж такі павінны ўхапіць за душу, за ейныя фібры цяперашняе маладое кліпавае пакаленне. Але ж штука ў тым, што такімі прыхваткамі не абыдзешся. За імі павінна быць глыбіня і павінна быць місія. І вялікае шчасце наша супольнае, што гэтая кніга місію спаўняе. Сергей вяртае нам постаць Скарыны як нацыятворчы фактар. Прычым робіць гэта паслядоўна і непрыкметна. Я вось менавіта з гэтага гледзяшча кніжку яшчэ раз і перачытаў. Не проста нацыятворчы, а аб'яднаўчы, інклюзіўны. Скарына, вот паглядзіце, як збудаваны раздзел, прысвечаны аналізу ягонага магчымага веравызнання. В прынцыпе, ён мог быць і каталіком, ён мог належаць да праваслаўнай традыцыі, яго не ўспрымаюць як чужога пратэстанты. В сэнсе, Скарына не можа ўзбуджаць ніякай міжрэлігійнай варожасці. Ён усіхны, ён хрысціянскі, ён каштоўнасны, але пры гэтым ён не правакуе неўводнай з цяперашніх беларускіх канфесіяў жаданне яго адпрэчыць. Так што ўзнікае нават вялікая загадка, а хто тады быў ініцыятарам перайменавання праспекту Скарыны? Ужо мне тады здавалася, нарэшце назвалі праспект імем чалавека, які ні ў кога пярэчанняў не выклікае. Мова Скарыны, яна інклюзіўная.
Літаральна на мінулым тыдні ездзіў я зноў жа ў рамках праекту «Бібліятэка свабоды» ў Віцебск. Там у нас была дыскусія, каго лічыць беларускамоўным, хто гаворыць па-беларуску. То, в прынцыпе, калі чалавек лічыць, што ён гаворыць па-беларуску, хай сабе ён скажа, вы на следующай выходзіце, это дастаткова. Калі Скарына называў сваю мову тутэйшай, свойскай, роднай, ягоных людзей, значыць, гэта беларуская мова, проста яна існавала ў многіх іпастасях, у розных працэнтах лексічнага напаўнення, царкоўна-славянская, чэхізмаў, там нечага яшчэ. Па-мойму, Сергей гэта ўсё выдатна падаў, менавіта з гледзяшча не фармальнага квантытатыўнага падліку колькасці там лексікі, фанетычных ремінісцэнцыяў і так далей, а з гледзяшча моўнай самасвядомасці, моўнай місіі Скарыны. Все, на гэтым, думаю, можна паставіць кропку для ўспрымання яго постаці як моўнай падваліны нашай. Праклятыя спрэчкі наконт русінаў, ліцвіноў, значыць, хто ёсць сапраўднымі, з кім мы павінны сабе атаясамляць. Постаць Скарыны сінкрэтычна і бесканфліктна увасабляе ў сябе магутны русінскі пачатак, традыцыйную русінскую культуру і этатыстычную дзяржаўную ідэнтычнасць, чаму зноў жа такі прысвечаны ў Сергея раздзел. Ці, скажам, гэтыя недарэчныя дыскусіі, шляхта была соллю беларускай зямлі, а астатнія былі такімі сякімі. Скарына быў мешчанінам, і, скажам, мне было вельмі каштоўна і свежа прачытаць, і кожнага з вас адрасую да гэтага раздзелу, прачытайце, пра тую, можа быць, няздзейснены спадзеў на мяшчанства, які меў і Скарына, тое мяшчанства, якое мела стаць нацыятворчай беларускай буржуазіяй. Карацей кажучы, кніга – это ёсць тая падваліна пад рэуніён, пад аб'яднанне наноў беларускай нацыі на скарынавай глебе. І апошняе. Кніга гэтая – это падарожнік па Еўропе, ці, хутчэй сказаць, падручнік Еўропы. Але вачыма Скарыны і вачыма Абламейкі. Еўропы у сэнсе яе палітычнай гісторыі, рэлігійнай гісторыі, гісторыі ідэяў, гісторыі побыту, традыцыйнай культуры, музыкі і харчу, пра што ўжо Сергей казаў. І вось у гэтым сэнсе, калі ўспамінаць Данте і Вергіліуса, які таго Данте вадзіў па, самі ведаеце, па колах чаго, па колах пекла, тут Сергея Скарына бярэ за руку і цягне яго, а ўслед за ім і нас далей ад пекла у нашу беларускую Еўропу. Мало часу, регламент трэба выкарыстоўваць, выконваць, я ўжо нічога не буду гаварыць. Ірина Дубянецкая, доктор тэалогіі, можна сказаць, скарыністка, чалавек, які таксама шмат думае пра Скарыну і практычна выкладае яго. Дзякуй. Ну, то у адведзеныя мне 3 хвіліны нават не ўяўляю, што можна паспець сказаць з таго, што роецца ў галаве. Летась, 17-й год, он сапраўды быў абсалютна, для мяне он быў наскрозь скарынавы. Было дзесьці парадку 1,5 десятка розных выступаў там пра Скарыну ў самых розных фарматах. І ў мне было 2 улюбёныя чытанкі цягам гэтага году. Адна была эта маленькая кніжачка, выдадзеная ў 69-м годзе прадмовы і пасляслоўі Скарыны, якую я взялася менавіта ў 17-м годзе перачытываць. Я ее насіла з сабою, яна была ў мяне ў торбе бясконца, таму што я чым далей чытала, тым больш дзівілася. Бо я зразумела, што, скажем, чаму яшчэ Скарына невядомы і незразуметы, прычым не толькі ў Беларусі, а і па-за межамі, таму што яго не чыталі біблісты. Я спрабавала яго, пачала яго чытаць біблістычным паглядам, паглядзела, якія цуды ён выдае ў гэтым кірунку. А другая улюбёная чытанка – гэта былі публікацыі Сергея Абламейкі на свабодзе, нечаканы Скарыны, гэтай нечаканкі чакала, асабліва это было прыемна, калі ён штодня гэта публікаваў цягам некалькіх тыдняў перад 6 жніўня, перад уласна самім юбілеем. І
вот гэты 17-й год ён ажывіў не толькі думку пра скарыну ў Беларусі і ў свеце, а ён неяк вот расставіў прыярытэты і паказаў вельмі шмат што і для мяне. І вот з чым я хочу падзяліцца, это тое, што час скарыны максімальна блізкі, відаць, вот па духу свайму менавіта да нашага цяперашняга часу. У тым, што вот пачатак 16 стагоддзя, дзесьці вот да 20-х гадоў 16 стагоддзя, мянялася звыклая карціна свету. І абрысы свету мяняліся. Это вот калі скарына быў упаду, і ў 12-м годзе, это толькі 10 гадоў прайшло, як Калумб пераплыў Атлантыку. І, адпаведна, свет сапраўды аказаўся нечым зусім іншым, чым пра яго людзі думалі. Потым у 16 стагоддзі аказалася, што і зямля не тое месца, пра якое мы думалі, што яна і абрысы не тыя, і касмічныя у яе каардынаты не тыя, і сонца не тое, і все аказалася не так. І вот людзі пачалі проста цалкам пераасэнсоўваць свой свет. І вот калі сярэднявечча мела адказы на ўсе пытанні, і Біблія асабліва была менавіта зборнікам адказаў на ўсе пытанні, то ў 16 стагоддзі пачалі ставіцца пытанні да Бібліі. І вот гэты час, калі абрынываюцца старыя карціны свету, калі абрынываюцца все старыя адказы, калі абрынываюцца все старыя устаялыя нормы, вот ён паўтараецца цяпер. У нас таксама цяпер перакульваецца все, што было звыкла, літаральна, вот таксама апошнія, скажем, 10-15 гадоў. І што датычна скарыны, мы таксама пра скарыну, вот, я вельмі салідарызуюся з Юрыем Галенчынкам, што мы пра скарыну больш не ведаем, чым ведаем. Але вот 70-е, 80-е, на хвасце іх 90-е гады трошку, што мы пісалі пра скарыну, у нас нейкі вот устаялы быў вобраз, вот гэта таксама такі маналіт, ну ўжо што ведаем, то наша, што не ведаем, то здагадваемся. І вот цяпер пачаліся пытанні да скарыны. І скарына пачаў зноў-такі перастаў быць адказам на все пытанні, а стаў тым, да чаго трэба задаваць пытанні. І вот тое, што Сергей там задае тыя 100 пытанняў, якія бы ён хацеў адказаць, это абсалютна не тыя, скажем, не тыя пытанні, якія я бы задавала, але гэта факт той, што гэта зноў задаванне пытанняў. Што мы апынуліся ў сітуацыі, калі мы вельмі шчасліва ўявілі, што мы-то і не ведаем нічога. Што ў нас цяпер дарога наперадзе, што нам цяпер гэта трэба даследаваць, нам цяпер трэба глядзець, хто такі скарына. І мы пабачылі, што маштабы постаці скарыны в разы большыя, чым мы думалі, вот той наш забранзавелы скарына, які там дзесяцігоддзямі нам ззяў і аб'ядноўваў нацыю, он заўсёды, дарэчы, аб'ядноўваў нацыю, што ён вылузнуўся са свайго помніка, як птушка з касмічнага яйка, і аказаўся, што такім, што роўнага яму у чымсьці не было ў Европе ў тым часе, што ён у сваёй краіне, ён як мінімум на паўстагоддзі апярэдзіў вот гэта інтэлектуальнае абуджэнне. Яно пачалося дзесьці ўжо ў 60-е гады 16 стагоддзя. Скарына пачынае гэта вельмі рана. І што скарына сапраўды ён дае нейкія новыя перспектывы, новыя кірункі таму, што адбывалася ў свеце. І вот тое, што ён впісывае сваю краіну не проста ў перадавыя еўрапейскія працэсы, а ставіць як бы наперадзе гэтых працэсаў. Гэта вось таксама пабачылі людзі з розных краін вот у 17-м годзе. Ну і таму вот хай гэтая, вот я так разумею, што хай вот гэтая кніга, яна можа пазначаць дзесьці пачатак падарожжа, пачатак нейкага новага самаўсведамлення і беларусаў у свеце, і Беларусі ў свеце, і нашага разумення скарыны у свеце, у Беларусі і ў саміх сябе. І таму проста мы сапраўды, калі мы успрымем гэта як пачатак, яно дасць нам і натхненне, і імпэт для далейшага даследавання. І я хочу яшчэ сказаць, што я ў 17-м годзе таксама палапала кніжкі скарыны ў брытанскай бібліятэцы. Ну, там, правда, не прапаноўвалі пальчатак, там проста іх проста выклалі, іх проста лапала. Так што таксама гэтыя безліч радасці ў 17-го года было. І апошняе, што я хочу сказаць, это тое, што яшчэ ў 12-м годзе, я побачыла Ларысу Семаковіч, была
думали, як святкаваць 17 год, таму што это уяўленне адукаванага беларуса 17 год бачыўся чымсьці такім грандыёзным, што ну сапраўды такога немагчыма ўявіць. І праўда, вот это нашаму пакаленню выпала вот такі гонар пражыць гэтае 500годдзе. А з як бы вот што зрабілася ў Беларусі ў 17 годзе афіцыйна, вот, ну просто па сутнасці быў вялікі пшык. Скарына, 500 гадоў, падумаеш, а гэта не падумаеш. Это велізарнае сапраўды свята. І вот тая канцэпцыя, якая там у 12 годзе паўстала, яна была сапраўды вот такой сусветна аб'яднаўчай, каб Скарына прагучаў, як вот чалавек, які прашыў всю Европу разам. Ну, так што у нас, відаць, гэтыя праскія гады Скарыны мы ў сярэдзіне знаходзімся да 19 году, наперадзе пачатак скарынавага кнігадрукавання ў Вільні, так што просто вот давайте успрымем сябе на пачатку дарогі. Все, будем закрываться. На заканчэнне яшчэ адзін кароткі ролик, каб вы уявілі сабе наш праект і пра што кніжка. Яшчэ раз скажу, гэта правакацыя, гэта не навука. А пасля Александр Лукашук закрые нашу прэзентацыю. Як мы знайшлі партрэт маленькага Скарыны і яго бацькі Лукі. На працягу апошніх 2 гадоў дацэнт Карлавага універсітэту ў Празе Петер Войт шляхам параўнання з тагачаснымі партрэтамі ідэнтыфікаваў на гравюрах у Бібліі Скарыны каля 10 вядомых людзей таго часу. Гэта чэшскі кароль Іджыс Падэбрат, польскі кароль і вялікі князь літоўскі Жыгімонт, чэшскія каралі з дынастыі Ягайлавічаў Людвік і Уладыслаў II і некаторыя іншыя. Гэтая знаходка адкрыла магчымасць ідэнтыфікацыі іншых прататыпаў на скарынавых гравюрах. Мы атрымалі для гэтага новую оптыку і новы прынцып пошуку. Найперш мы бачым індывідуалізаваны твар на гербе сігнеце з партрэту Скарыны. Ён раскіданы па многіх гравюрах Бібліі, ды там выявы пераважна без усялякай індывідуалізацыі. Але ў сігнеце на партрэце Скарыны сітуацыя адваротная. Параўнанне твару першадрукара з тварамі сонца і месяца не пакідае сумнення. Гэта сам Скарына. Асветнік меў шырокі круглы твар, вялікія вочы, двайное падбароддзе і вельмі спецыфічны нос, доўгі, тонкі, з вялікай гарбінкай і апушчаны ўніз. Менавіта такі нос маюць і сонца, і месяц. Няма сумнення, што Скарына выявіў на сігнеце самога сябе, каб у нас не засталося сумненняў, што гэта менавіта ягоны герб і ягоны фірменны знак. Яшчэ адну выяву Скарыны мы бачым на гравюры людзі Ізраілевы з палкамі сваімі каля храму Божага з кнігі Лічбы. На ёй выяўлена габрэйскае войска, якое пасля выхаду з Егіпту нясе пераносны храм Скінію. Але насамрэч на гравюры сучасныя Скарыну рыцары, ды яшчэ з гербамі беларускіх магнатаў, радзівілаў астроўскіх гаштольняў. Ёсць там і герб Святой Рымскай імперіі. Але для нас галоўны сюрпрыз – чалавек, які ідзе на чале войска. На яго сцягу герб сігнет Скарыны. А каб не засталося сумнення, хто менавіта ўзначальвае гэтае экзатычнае войска, на ніжняй частцы дрэўца сцяга намаляваны трохкутнік Скарыны. Такім чынам, перад намі яшчэ адна выява першадрукара і яшчэ адзін цікавы факт для разважанняў пра ягоны светапогляд, разуменне сваёй місіі і ролі ў гісторыі. Але яшчэ нас, узброеных новым прынцыпам крыптапартрэтаў, можа ўразіць гравюра «Ісус Навін вядзе людзей Ізраілевых праз Ярдан» з кнігі «Ісус Навін». Уладзімір Конан і Віктар Шматаў пра гэтую гравюру пісалі, што тыпаж вобразаў на ёй славянскі, а адзенне людзей нагадвае вопратку тагачасных беларускіх рамеснікаў і сялян. Я ж бачу вопратку найперш купецкую, таму паглядзім на хлопчыка за спінай габрэйскага цара. Той жа шырокі круглы твар, тыя ж вялікія вочы і той жа вялікі тонкі нос з гарбінкай. Перад намі без сумнення маленькі Скарына. Побач з хлопчыкам багаты купец, які ласкава трымае руку на галаве Францішка. Гэтым мастак падкрэслівае іх роднасную сувязь. Відавочна, гэта бацька Францішка Лука Скарына. Ён намаляваны найбольш дакладна. Можна гаварыць і пра іншыя варыянты ідэнтыфікацыі выявы. Там ёсць дакладныя партрэты 4 жанчын, 4 мужчын і дзіцяці.
Гэта могуць быць два дзяды з Карыны, дзве бабулі, бацька, маці і брат з жонкай і племяннік. У гэтым выпадку бацька Францішка Лука з Карына з доўгай барадой стаіць каля Ісуса Навіна з другога боку. Так ці іначай, мы маем партрэт маленькага Францішка з Карыны і яго бацькі Лукі. Усё, што мы ведаем пра Скарыну і яго гравюры, сведчыць, што ён сапраўды маляваў эскізы сам. Інакш бы мы не даведаліся, як выглядалі члены яго сям'і. Гэтак рэнесанс прыйшоў у Беларусь. Ісус Навін не быў габрэйскім царем, я выбачаюся, ён быў правадыром вайсковым. Я запрашаю сюды закрыць нашу прэзентацыю бібліятэкара свабоды Александра Лукашука і дзякую вам всім за тое, што вы знайшлі час прыйсці сюды і праявіць увагу да гэтай тэмы, да нашага нацыянальнага тытана і генія. Дорогие сябры, ну вы заўважылі, што на той апошняй гравюры ў шостым шэрагу, другі зверху, быў чалавек вельмі падобны, нягледзячы на заявы Сергея Навумчыка, все ж таки на аўтар нашай сённяшняй кнігі. Скарына ствараў кнігі дзеля таго, каб іх чыталі. Самае галоўнае, значнасць любой кнігі все ж таки это чытачы. Потому что яны становятся тады сами автором, сами потрапляют в этот свет, и эта книга раскрывается у их. Я желаю вам вельми счастливого, приемного и радостного читания, а библиотека свободы не закрывается. Автор с задовольнением подпишу вам особники. Еще раз дякую. Передайте ему великое привитание. Беларуская служба радыё Свабода. Вы цяпер бачыце людзей, якія выстраіліся ў чаргу, каб атрымаць аўтограф на кнізе «Нечаканы з Карынай». І наш аўтар Сергей Абламейка, які толькі-толькі цэлую гадзіну прэзентаваў новую кнігу бібліятэкі Свабоды у музеі Богдановича. Вот цяпер гэтыя аўтографы раздае Александр Лукашук, Владимир Орлов, Вянцук Вяшорка і іншыя людзі, вядомыя беларускай культуры, выступалі сёння на прэзентацыі. Нагадаю яшчэ раз, што кнігі бібліятэкі Свабоды яны карыстаюцца нязменнай папулярнасцю. Вот вы бачыце, калі вы яшчэ хочаце такую кнігу займець сабе, калі ласка, пакідайце свае замовы, знайдзіце на сайце, як гэта можна зрабіць. Таксама кнігу «Нечаканы з Карынай», як усе іншыя кнігі бібліятэкі Свабоды, можна спампаваць у электронным выглядзе. І калі ласка, заставайцеся з намі, чытайце кнігі бібліятэкі Свабода, глядзіце прамыя эфіры, заходзьце на наш сайт свабода.орг. Всього найлепшага.